Энеіда на выварат ці Тарас на Парнасе творы вядомыя са школы, а ў 19 стагоддзі яны хадзілі ў спісах як ананімныя і забароненыя, таксама як і публіцыстыка тайных суполак філаматаў і філарэтаў. Гэта пачаткі. Гісторыя сам выдату, слова, якое стала вядомым у савецкія часы. Сам выдат неафіцыйнае і падцэнзурнае выданне, якое абараняецца ад цэнзуры. І вось у 21 стагоддзі слова ажывае на практыцы. Падаецца неверагодным, але сучасная цэнзура адрадзіла сам выдат па ўсёй краіне. Алена Дубовік. Новы беларускі самвыдат пачаў з'яўляцца яшчэ ў жніўні, у першыя тыдні пасля выбараў. Цяпер такія газеты сустракаюцца амаль у кожным буйным горадзе, але ўся гэта дзейнасць падпольная. Увесь працэс ад вёрсткі да трапляння самвыдату ў паштовую скрыню засакрэчаны, але ў нас атрымалася паразмаўляць з аўтарамі і распаўсюднікамі шэрагу выданняў. Это совсем небезопасно, это очень уголовно наказуемо в данный момент и влечет за собой арест как минимум 15 суток, но если докажут, то еще больше, еще и уголовку припишут. Все боятся. Мне кажется, нет такого человека, который не боится. Даже, я думаю, те, которые за Лукашенко, они тоже в какой-то части боятся. Ці вы спрабуеце вас знайсці сілавікі? Ці нейкім чынам вам перекрыть дыхание? Изредка попадаются наши распространители. Редко, но иногда попадаются. А наша редакция, нас несколько человек, наша редакция не имеет офиса в физическом смысле. Наш офис – это Telegram. Сёння ў Беларусі з рознай перыядычнасцю выходзіць каля 16 самавольных выданняў. Гэта і газеты менскіх раёнаў, і часопісы абласных гарадоў. Друкуюць іх як выдаўцы, гэтак і самыя чытачы. Усе нумары рэгулярна збіраюць у адным тэлеграм-канале. Наша газета выходит один раз в неделю. У нас 2 листовки. Они выходят как листовки, чтобы забрасывать в почтовые ящики. Мы начали издавать ее после этих массовых беспорядков, после президентских выборов, и выходит по сей день. Мы распечатываем нашу газету. Примерно экземпляры выходит 100. Если кто-нибудь из других районов тоже распечатывает, тоже у себя закидывает. В день я разношу от 500 до 1200 газет. Я, наверное, около 30 тысяч газет уже разнесла. Оказалось, что я побывала и в доме, где живет Губопик, и в доме, который построен для милиционеров. Очень он пристально на меня смотрел, почитал. Ну, правда, выкинул, не порвал, выкинул газету. Бальшыня газет выходзіць у Менску і абласных гарадах. Няма сучаснага самвыдату толькі ў Берасці і вельмі мала яго на поўдні Беларусі. Людзі якога ўзросту у асноўным складаюць вашу аўдыторыю? Это в основном люди зрелого возраста, пожилого возраста, не только. В основном это люди, которые мало пользуются интернетом, или вообще к нему доступа не имеют. Хотелось работать с офлайн аудиторией, чтобы они узнавали новости не только из телевизора, но и из каких-то независимых источников. Мы рассчитываем больше на старшее поколение, которое привыкло читать газеты и которое меньше пользуется интернетом. 99% реагируют адекватно и просят в руки даже: дайте мне, пожалуйста, я почитаю. Вот. Очень-очень мало, которые я вижу, что просто не хотят, не интересуются, выкидывают и все. У жніўні пачалі ціснуць на зарэгістраваныя незалежныя газеты. Дзяржаўныя друкарні спынілі супрацу з выданнямі «Народная воля», «Белгазета», «Свабодныя новасці плюс», «Брестская газета». Не друкуюць слонімская газеты, газеты «Вольная глыбокая». Найстарэйшая беларуская газета «Наша Ніва» не выходзіць у друкаваным выглядзе з 2018 года. Ці зможа хваля сучаснага самвыдату заняць месца прафесійных выданняў? Я бачу вот это нашу Гродзенскую, 2, газеты это назвать. Листовка, да, листок газеты это назвать нет. Это просто довольно так радикально, супрать, конечно, и супрать всего того, что отбывается, радикально. Писали там, бачно, не журналисты. Паводле Міколы Канановіча, асноўнай аўдыторыяй цяперашняга самвыдату могуць быць толькі пенсіянеры, якія прызвычаіліся чытаць менавіта папяровыя газеты.
Выжыць без добрага фінансавання ў 21 стагоддзі такім выданням будзе складана. Ёсць такі стэрэатып, што ўсё гэта фінансуецца там польскімі куклаводамі, чэшскімі куклаводамі. Вось ці маглі б вы распавесці пра гэты бок? Наши газеты финансируются, существуют на частное пожертвование людей. Существуют также возможности получить деньги из каких-то фондов. Частные ли лица, фирмы. Нас никто не финансирует, хотя люди предлагали материальную помощь, но у меня нет затрат на нее. Единственные затраты – это мое личное время. Мы сами распечаткой сейчас не занимаемся. Во время начала протестов, да, я просто приходил в типографию с флешкой, печатал где-то 200 экземпляров. Беларускі самвыдат у найноўшай гісторыі зарадзіўся на пачатку 70-х гадоў. Момант самага актыўнага развіцця прыпаў на 1988-1991 гады. Конечно, это было небяспечна. Калі казаць пра савецкія часы, яшчэ там, нават сярэдзіна 80-х, это было вельмі небяспечна. Бо это страшэнныя артыкулы крымінальныя за самвыдат. Чым скончылася выданне тагачаснага самвыдату? З'явіліся звычайныя газеты, атрымалі свабоду. Вот мы згадываем, там, напрыклад, тыднёвік літаратуры мастацтва, дзе друкаваўся, напрыклад, артыкул Пазняка пра курапаты. Как бы эта миссия уже, как бы она самовычерпала себе. То есть уже далей гэту справу понесли нормальные медии. А чаму ўзнік сучасны самвыдат? Первая причина это палітычная, что в этой ситуации трэба данесці нейкія свае думкі, ідэі. Нават хоць ёсць інтэрнэт, але ёсць кола людзей, старэйшага веку, якія не карыстаюцца, не маюць у іх фейсбукі, не ходзяць тэлеграм-каналы, і яны толькі глядзяць тэлевізор. Гэта праца, это працэсная праца. То есть, калі нельга выходзіць на маршы, то можна друкаваць самвыдатаўскія газеткі. І яшчэ ж уплывае знікненне газет. І в этой ситуации, калі нельга выдаваць легальную незалежную газету, то сталі з'яўляцца нелегальныя самвыдаты. За час рыхтавання гэтага матэрыялу распаўсюднікаў адной з самвыдатаўскіх газет затрымалі. Гэта ўжо не ўпершыню. Раней распаўсюднікаў такіх выданняў каралі штрафамі і нават сотнямі. Иду с мыслями, что я должна как можно быстрее разнести газеты, как можно больше разнести газет. Страха уже как такового нет, потому что я уже заработала достаточно себе. Больше я сделаю, меньше я сделаю, я уже все равно. Быстрее хочется донести людям правду. Алена Дубовик, Белсат.